На Белсаті новини коротко про галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю і пачынаем. Бандою, што ў балаклавах абкрадала фуры дальнабойнікаў, кіраваў супрацоўнік крымінальнага вышуку. Яго затрымаў КДБ Беларусі. У кіраўніцтве банды налётчыкаў, што дзеяла па ўсёй Беларусі, вінавацяць капітана крымінальнага вышуку Докшыцкага РАУС Михаіла Згірскага. Міліцыянт таксама вядомы ўдзелам у палітычных рэпрэсіях. Паводле выдання «Наша Ніва», Згірскі не толькі браў удзел у планаванні рабаванняў, але і сам у іх удзельнічаў. Удома падчас ператрусу ў яго знайшлі адзенне з арыенціровак, балаклаву і нетабельную зброю. Михаілу Згірскаму 27 гадоў, ён мае жонку і дзіця. Пра банду рабаўнікоў-цяжкавікоў стала вядома 20 траўня. Муз паведаміў пра затрыманне 5 жыхароў Воршы ў веку ад 34 да 51 года. Карыстаючыся тым, што кіроўца спаў у кабіне фуры, злодзеі узломвалі замкі грузавых адсекаў, забіралі тавары, перагружалі ў свой мікрааўтобус, пры гэтым злівалі паліва з бакаў. Скрадзенае прадавалі на тэрыторыі Расіі і выкарыстоўвалі для ўласных патрэбаў. Лукашенко прызначыў новага старшыню Генштаба збройных сілаў Беларусі. Стаў 52-гадовы Павел Муравейко, былы першы намеснік дзяржсакратара Совету бяспекі. Павел Николаевич имеет непростой характер. Вы лучше меня знаете. Это такой мужской характер, и щелкать каблуками он не будет. Он прекрасно понимает, что он практически напрямую подчинен президенту. У Беларусі, імаверна, будуць судзіць грамадзянку Літвы. Елену Раманаўскіенне арыштавалі паводле падазрення ў шпіянажы. У раскладзе Менскага гарадскога суда на 3 чэрвеня значыцца закрытае паседжанне для разгляду крымінальнай справы аб агентурнай дзейнасці. На гэта звярнула ўвагу выданне «Наша Ніва». Летась увосень МЗС Літвы паведамляла пра затрыманне некалькіх сваіх грамадзянаў і пра тое, што яны застаюцца ў зняволенні. Некаторых з іх паводле ведомства маглі ўтрымліваць незаконна. Літоўская МЗС рэкамендавала жыхарам сваёй краіны не ездзіць у Беларусь. Вонкавыя ворагі і супрацьдзеянне актыўнасці замежных спецслужбаў сталіся асноўным наратывам рэжыму Лукашэнкі з 2020 года. Міністэрства аховы здароўя вызначыла новыя кошты на платныя медычныя паслугі. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. У пералік паслуг трапілі аналізы, ультрагукавая і прамянёвая дыягностыка. Гэтак рэнтабельнасць абмежавалі 30% да планаванага сабекошту. Надбаўкі цяпер не могуць перавышаць 30% ад тарыфаў уначы і 50% у святочныя дні. Скарыстацца коштамі змогуць грамадзяне Беларусі, а вось замежнікаў медцэнтры не мусяць абслугоўваць за абмежаваныя цэны. На мінулым тыдні Міністэрства аховы здароўя змяніла нормы расходу матэрыялаў і нормы часу платных стаматалагічных паслуг. Пры гэтым летась у лістападзе ўрад увёў абмежаванне максімальных тарыфаў на ўсе віды стаматалагічных паслуг. Гэтая захада мусіла стрымаць цэны, аднак яны працягнулі расці. Святар Павел Лемех з Шуміліна выйшаў на волю. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал «Католік Лайф». 21 траўня з'явілася інфармацыя, што ксяндза Паўла Лемеха судзілі паўторна паводле невядомага артыкулу пасля таго, як скончыўся 10-дзённы тэрмін ягонага папярэдняга арышту. Лемеха затрымалі разам з іншым святаром з Шуміліна Анджэем Юхневічам 8 траўня. Тэрмін Юхневіча пад вартаю заканчваецца 23 траўня, ён атрымаў 15 сотняў арышту. Прычыны пераследу невядомыя. Анджэй Юхневіч узначальвае каардынацыйную групу настаяцеляў і прадстаўнікоў манахскіх супольнасцяў Беларусі. Гэта касцельны орган, які займаецца супрацаю паміж манаскімі ордэнамі. Паводле выдання «Хрысціянская візія», пераслед рэжыму Лукашэнкі зазналі каля 80 святароў розных канфесіяў. У Расіі арыштавалі яшчэ аднаго генерала з камандай Сергея Шайгу, намесніка кіраўніка Генштабу генерала Вадзіма Шамарына. Пра гэта паведамляе выданне «Камерсант» са спасылкаю на крыніцу ў праваахоўных органах. У Шамарына правялі ператрус, а яго самога даставілі на допыт у межах крымінальнай справы аб меркаваных махінацыях. Раней былі затрыманыя і арыштаваныя паводле падазрення ў атрыманні хабару намеснік міністра абароны Расіі Тимур Иванов і начальнік галоўнага ўпраўлення кадраў Мінабароны Расіі Юрый Кузнецоў. А Сергея Шайгу на пасадзе міністра абароны Пуцін сёлета замяніў на былога віцэ-прэм'ера, які курыраваў эканамічны блок ва ўрадзе Андрэя Белавусова.
Нарвегія ўвяла забарону на ўезд турыстаў з Расіі. Гэта не залежыць ад краіны, якая выдала шэнгенскую візу. Пры ўездзе ў Нарвегію расейцы будуць дэпартаваныя. Пра гэта гаворыцца ў заяве ўраду краіны. Забарона не будзе датычыць візітаў да сваякоў, паездак з мэтамі працы і вучобы. Яна звязана з поўнамаштабным уварваннем Расіі ва ўкраіну. Нарвегія ўжо абмежавала ўезд расейцаў у весну 2022 года. Пасля забараніла ўезд аўтамабіляў з расійскімі нумарамі восенню 2023 года. Такое рашэнне прынялі яшчэ 6 краінаў Еўрапейскага звязу. Раней кіраўнік нарвежскай паліцыі бяспекі паведаміў аб працы агентаў расійскай выведкі ў заходняй Нарвегіі. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з намі.